Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Беларусь упершыню взяла ўдзел у міжнародным даследаванні па ацэнцы адукацыйных дасягненняў навучэнцаў ПІСА і заняла 36-е месца з 78 краін-удзельніц. Сярод іншае даследаванне показала, што беларускія вучні маюць ніжэйшы за сярэдні паказчык у галінах чытання, матэматыкі і прыродазнаўства, а беларускія настаўнікі занялі другое ззаду месца па ўзроўню кваліфікацыі. Ці варта сур'ёзна ставіцца да гэтага даследавання і ці гатовая беларуская адукацыя выправіць выяўленыя падчас гэтага даследавання хібы, мы пагаворым сёння з маімі гасцямі ў студыі. Гэта старшыня таварыства беларускай школы Тамара Мацкевіч і сябра беларускага балонскага камітэта прафесор Владзімір Дунаеў. Добрый день, шановное гаспадарства. Ну і пытанне першае, вот ўсё ж таки да гэтага даследавання. Наколькі сур'ёзна можна ставіцца, ці варта звяртаць увагі на высновы, якія там зроблены? Гаспадарыня Тамара. Даследаванне ПІЗа з'яўляецца адным з самых аўтарытэтных, не адным з самых аўтарытэтным, а самым аўтарытэтным даследаваннем якасці сярэдняй адукацыі. Больш за тое, я хочу сказаць, што у нас памылкова часта кажуць, што гэта даследуюць якасць ведаў нашых дзяцей. На самой справе, пры гэтым даследаванні яны вывучаюць, якія ўменні, якія веды маюць 15-гадовыя падлеткі. Гэта тыя, якія выходзяць у дарослае жыццё, і робіцца выснова пра якасць сістэмы адукацыі. Ацэньваюцца не вучні, ацэньваецца якасць сістэмы адукацыі. І я думаю, гэта была асноўнай прычынай, чаму мы толькі ў 18-м годзе далучыліся да гэтага даследавання. Нашыя чыноўнікі, яны баяліся паглядзець у люстэрка, як яны выглядаюць на фоне іншых сістэмаў адукацыі. Таму, да гэтага даследавання няма ніякіх прэтэнзій. Яно насамрэч вельмі інфарматыўнае і вельмі аўтарытэтнае. Я нагадаю, што і да балонскага працэсу мы далучыліся не так даўно. Вось сябра балонскага камітэту, гаспадар Владзімір Дунаеў, ваше меркаванне з пункту гледжання, ўсё ж такі ўжо такіх больш, можа быць, паколькі вы звязаныя былі са студэнтамі, больш дарослымі людзьмі, але школьнікі-то становяцца студэнтамі, і у гэтым ключы, калі разглядаць, што можна зрабіць, у якія высновы з гэтага даследавання? Ці важнае яно для вас, як падаецца? Во-первых, оно важно вообще для страны в целом, потому что это действительно очень важный инструмент диагностики. Но так он выглядит для многих стран, которые заинтересованы в том, чтобы лучше понять свои достижения, свои недостатки и, соответственно, разрабатывать некоторую, так сказать, политику развития системы образования. Но в Беларуси всегда все по-другому, поскольку у нас свой собственный путь, отдельный, поэтому для нас и такое исследование было прежде всего не диагностическим, а презентационным, скорее всего, желанием, так сказать, хорошо выглядеть в глазах других, понимаете? И мне кажется, что это постоянное желание создавать всякого рода миражи, оно и здесь тоже сказывается, в том числе и в оценке результатов. С некой такой эйфорией наши руководители системы образования сказали, мы ж не хуже других теперь. А вы говорили, что у нас плохая система образования, что у нас низкое качество, а у нас ведь, видите, не хуже, чем у других. И с этим, в общем-то, можно было бы согласиться, если бы не то, что обнаружилось в этом исследовании. Мы ждали, что мы переживем ПИСа-шок,
это так называется, когда увидим вот эти результаты качества образования, но мы пережили, должны переживать PISA-шок, когда увидим степень социального неравенства в нашей системе образования. То есть вообще, как при министре-коммунисте наша система образования стала такой социально неравной, такой дискриминирующей системой по отношению к социально уязвленным группам, к определенным группам культурным и социальным. Вот это очень трудно объяснить, но тем не менее это факт. А вот с точки зрения студентов, я говорю, с точки зрения студентов, вот для нас было загадкой все-таки, почему, скажем, представительство выпускников сельских школ среди студентов в 3 раза ниже, чем их доля среди школьников. То есть, понимаете, это какая-то загадка. Это такое, получается, что у нас такая где-то 20% населения просто как бы не попадают в высшую школу, дискриминируются. Вот ответ мы находим в результатах ПИСа. Оказывается, Беларусь одна из немногих стран, где разница в результатах тестирования и по математике, и по чтению, и по использованию знаний в области естествознания, она зависит во многом от того, где учится школьник, в селе или в городе. Сельские школьники оказываются значительно хуже подготовлены, чем городские. И то же самое мы в числе лидеров тех стран, где результаты зависят от социально-экономических параметров. Те, кто богаче, те могут обеспечить своим детям лучшее образование. Те, кто беднее, те обречены на то, чтобы их дети остались аутсайдерами. То есть не работают ведь фактически социальные лифты. Вот в чем дело. Вот то, что мы получили в результате этого исследования. Чекайте, бесплатная ж адукация и вышэйшая адукация, нібыта бесплатная. Ладно, я уже хотел там было у вас подколоть, пригадать вам ЕГУ, где вы выкладалі і сказаць, вот як можа хлопец там ці дзяўчына з вёскі, дзе невялікі дастатак, паехаць вучыцца ў ЕГУ, дзе трэба аплочваць. Але ж вот на радзіме можна ж паступіць на бесплатное? Так вот, можно поступить. То есть причина... Так от чего это зависит? От результатов централизованного тестирования. Если школьник в селе подготовлен хуже, чем городской школьник, естественно, у него меньше шансов пройти это тестирование на достаточно высоком уровне. Тем самым у него меньше возможностей доступа к качественному высшему образованию. Можно я подтверджу? Вось цитата з даследавання. Паспяховыя вучні, якія не чакаюць атрымання вышэйшай адукацыі па прычыне сацыяльна-эканамічнага статусу. Тут мы чакана наперадзе. Только от 5 до 15% вучняў паспяховых спадзяюцца атрымаць адукацыю. Прычым, чым лепш паказчыкі мае вучань, чым ён больш разумнейшы, тым менш ён спадзяецца атрымаць вышэйшую адукацыю з-за свайго нізкага сацыяльна-эканамічнага статуса. Вось, бачыце, гэта дыягностыка. Вось гэта. Можна нам гаварыць, што мы сацыяльная дзяржава, што мы маем там нолькавыя магчымасці, што нам не трэба за вышэйшую адукацыю плаціць, але даследаванні показалі, што ад 5 до 15% только спадзяюцца. І прычым разумныя, яны разумеюць, што яны і гэтага не змогуць. Я хотел еще удакладніць такі момант. Вот по інфармацыі у даследаванні узяла ўдзел 236 установ адукацыі, а гэта 5830 навучэнцаў. Ці можна на падставе вот гэтых лічбаў, гэтай колькасці казаць, што вынікі даследавання адлюстроўваюць сітуацыю ва ўсёй краіне, ва ўсёй сістэме беларускай адукацыі? Я думаю, што тут ёсць два аспекты. Па-першае, адборку гэтых школаў рабіла нанятая
сторонняя арганізацыя, здаецца, гэта была амерыканская арганізацыя. Яны зрабілі такую выбарку згодна ўсіх сацыялагічных, так сказаць, законаў, якая павінна адлюстроўваць гэтых дзяцей. І там былі і сельскія, і ліцеі, і гімназіі, і гарадскія, і раённыя. Так што я думаю, што гэта самае лепшае, што мы маем. І з іншага боку, трэба глядзець, якая мэта. Вот Владимир Александрович правильно сказаў, што мэта дэмакратычнай краіны паглядзець на сябе ў люстэрка, зрабіць дыягностыку, зрэз. Яны паглядзелі, ах, вот тут у нас правал, і вось тут правал. І думаюць, што рабіць. Мэта нашай дзяржавы была іншая. Паказаць, што мы не горшыя ў свеце. Таму нашыя дзеці, нашых дзяцей, настаўнікі некалькі тыдняў гэтую выбарку, якіх ўжо мы ведалі, гэтыя школы, дзе будуць тэставанні, яны з імі па вечарах сядзелі, натаскивалі іх на тэсты PISA. І яны нешта, конечно, нейкай карэкцыі аб'ектыўнасці тут ёсць, трэба ўносіць там, асабліва не па вучэбных якасцях, а па тым, там, напрыклад, нашыя дзеці дзіўна, што яны трэцяе месца у свеце, якія задаволены сваім жыццём, разумееце, у 15 год, калі там гарманальныя стрэсы, калі там першае каханне, калі там, я не ведаю, там яны там, у іх там жаханне жыццё, яны задаволены сваім жыццём толькі лепш за нас Казахстан і Албанія. Значыць, амерыканцы незадаволены, там все гэтыя сацыяльна паспяховыя краіны дэмакратычныя, там нармальна, яны хочуць нешта. Па-першае, пра што это кажа? Альбо што у дзяцей цэнзура, альбо іх інструктавалі, альбо гэта самацэнзура, яны прызвычаіліся, нам же надо паказаць, што мы самая лепшая краіна. Альбо, я не ведаю, альбо гэта ў іх такія настолькі заніжаныя чаканні сацыяльныя, што яны вырашылі, што і так добра. Ай, вы ведаеце, вот по поводу цэнзуры, самацэнзуры, я вам скажу так, як журналісцкае назіранне. Мы часам, там ці нашы калегі выходзяць на вуліцу рабіць апытанне, і калі падыходзіш нейкім пытаннем, вот маладога пакалення, там юнакі, дзяўчаты, пытаешься нешта, яны задумываются и кажуць, я не буду говорить, потому что у меня могут быть проблемы. Вось люди старэйшага пакалення спокойно отказывают нават на там палітычныя, там, может быть, и жорстко отказывать, а тут задумываются, а можа мне что будзе. Так что тут іншае. Спадар Владимир, вы вот вынеслі на першае, што ўзгадалі, гэта менавіта тое, што навучэнцы з нізкім так званым сацыяльна-эканамічным станам вельмі так, скажем так, негатыўна ставяцца да магчымасці атрымаць вышэйшую адукацыю. Гэта, вот, на ваш погляд, самае галоўны негатыў, які ёсць у гэтым даследаванні, ці ўсё ж таки выделили яшчэ нешта? Я говорил не об установках самих студентов. Я говорил о системе, которая фактически дискриминирует категории людей, которые там являются, так называемыми социально уязвимыми, да, так сказать, те, которые находятся в худших условиях социально-экономических. В том числе, когда мы говорим о тех же самых выпускниках сельских школ, кстати сказать, тут тоже очень интересная вещь. Ведь, по сути дела, это не только дискриминация людей по социально-экономическому положению, но ведь это и культурная дискриминация, потому что даже больше 92% всех тех, кто обучается на белорусском языке в школе, это сельские школьники. То есть, фактически мы говорим о том, что тут и белорусскоязычные школьники тоже оказываются в уязвимом положении. Они тоже, так сказать, объект этой самой дискриминации. Так, понимаете? У іх нема доступу до якаснай адукацыі. 40% сельскіх школьнікаў паказалі, што яны функцыйна неграмотныя. 40% і 46% тых школьнікаў, якія паходзяць з бедных сем'яў. Разумееце? Значыць, у нас няма роўнага доступу да адукацыі. Дыскрымінуюцца і па моўнай прычыне, і па сваей сацыяльнаму статусу эканамічнаму, і па месцу жыхарства. Гэта сацыяльная краіна для жизни, для жыцця. Яна так выглядае, калі гэта голыя лічбы. Дарэчы, мы гэтых лічбаў яшчэ вельмі, мы шмат іх не атрымалі, бо гэты даклад, дзякуй Сусветнаму банку, які учора на круглым стале нам даў частку гэтых лічбаў.
Ён яшчэ не до конца апрацаванае ён і не до конца апрацаваны, і тое, што апрацавана, ну, напрыклад, усе грамадствы хочуць паказаць людзям, каб чым больш меркаванняў сабралі, тым лепш мы паглядзім на сваю сістэму адукацыю, тым больш аб'ектыўна і сфармулюем, ну, тыя крокі, які мы павінны зрабіць. А нашыя чыноўнікі, як заўсёды, паглядзелі і прыхавалі. Мы не можам зрабіць шырокую дыскусію, але мы яе ўсё роўна будзем рабіць. Вот мы ўчора пачалі рабіць. Вось вы мяне абодва падштурхоўваеце, я хацеў там крыху пазней, але ўсё ж такі да вот гэтай тэмы, што беларускія настаўнікі занялі другое месца ззаду па ўзроўню кваліфікацыі. Вот здавалася б, колькі разоў, колькі гадоў мы чуем пра тое, што наша беларуская адукацыя, якая там лепшая традыцыя яшчэ савецкай адукацыі пераняла, яна такая ўся добрая, усе нашыя настаўнікі гэта просто людзі ідэі, якія ўкладаюць усяго сябе у гэтую сваю прафесію, але па выніку атрымліваецца што, не так? Ну, ведаеце, тут ёсць таксама так бы з двух бакоў трэба глядзець. Па-першае, нашыя настаўнікі гэта людзі старыя. Там даследавалася, колькі настаўнікаў маюць магістарскую ступень. А нашыя настаўнікі, яшчэ Лукашенко вучыўся 4 гады. Гэта не паўнавартасная вышэйшая адукацыя. Можна сказаць, у нас прэзідэнт не мае магістарскай ступені. 4 гады яны вучыліся. Яны аўтаматам трапляюць гэтыя настаўнікі ў гэтую нішу, которые не маюць магістарскай паўнавартаснай вышэйшай адукацыі. Ёсць краіны, дзе без магістарскай ступені нельга выкладаць у школе. У нас такіх настаўнікаў вельмі мала. Ну, аб'ектыўна, таму што у нас не было раней гэтай магістарскай ступені. Если позволите, это, так. Конечно, я бы вот на эти цифры обращал внимание немножко в другом плане. Видите, в чем дело? Конечно, вот этот критерий, магистерская степень, он универсален для большинства стран, и прежде всего стран, которые реально, так сказать, имплементируют вот эти болонские инструменты и ценности. А Беларусь этого не делает. Хотя в 2015 году она вступила в болонский процесс. Реально, так сказать, мы вот эту вот архитектуру болонскую не имплементировали. Или имплементировали очень криво. И в том числе это касается как раз второй ступени или магистерской. Беларусь вообще выглядит очень убого на фоне других стран. Ну вот по имплементационному отчету, который, так сказать, вот в 2018 году был сделан перед Парижским саммитом Европейского пространства высшего образования, Беларусь, ну, вот отличалась от других стран тем, что там в 13 раз, по сравнению с средним значением, в 13 раз доля магистранта была ниже, чем в среднем по Европе. Представляете, в 13 раз. Вот откуда возьмутся эти самые учителя с магистерской степенью, если у нас магистратуры нет? Потом магистратуру все-таки немножко начали наращивать, где-то там достигли 5%, в то время как 22% в Европе, да, в среднем. А потом вдруг мы услышали, что нам не нужна вот практикоориентированная магистратура. Это прямую касается вот этих самых учителей. Так. У нас закрыли практикоориентированную магистратуру по указанию Александра Григорьевича Лукашенко. Отчасти он прав был, потому что там много профанации было. Но выплеснули вместе с водой и ребенка. В результате, так сказать, у нас вниз пошла, опять же, вот это, как бы этот график, так сказать, приема в магистратуру. В последний вот из тех, которые отмечены в статистике лет, на 21% сократился прием в магистратуру. Вот что вы хотите? Откуда у нас возьмутся учителя с магистерской степенью? Я уже не говорю о том, что у нас вообще система трудоустройства никак не ориентирована на то, чтобы поощрять вот получение этой магистерской степени. Да, так сказать. Это еще надо как-то делать и в рамках политики Министерства труда и соцзащиты, но в целом образовательная политика носит какой-то совершенно эклектический, непредсказуемый и абсолютно непродуктивный характер. Я только добавлю, что мне здаецца вельмі важным, что у нашей державы, это кажа про то, что у нашей державы адукацыя настаўнікаў, павышэнне кваліфікацыі настаўнікаў, наогул педагагічная адукацыя не прыярытэт. І, напрыклад, захавалася эта
старая советская там первой катэгорыі, другой катэгорыі, якая прысвойваецца ў асноўным, калі ты адпрацаваў колькі-то год, табе аўтаматам прысвойваецца, ну там за на вышэйшых, да, за выслугу гадоў, вышэйшая, неважна, ты кандыдат навук, неважна, што ты магістр, яшчэ гэтая вот савецкая катэгорыя такой Марі Івановны, которая рассядзела сабе задніцу на настаўніцкім крэсле, і таму яна мае ўсе прыярытэты, а не той, які пастаянна працуе над сваімі уменнямі педагагічнымі. Ну, тым не менш, я так спадзяюся, што калі, да прыкладу, у настаўніцы Ганны Севярыніцы няма магістарскай ступені, гэта аўтаматычна не азначае, што она дрэнна выкладае свой прадмет у класе. Зразумела. Тут... Але імкнуцца да падвышэння кваліфікацыі. Я вам раскрыю сакрэт. Мы не так кепска выглядаем па гэтых прадметных ведах, там трох. Чытацкая грамотнасць, прыродазнаўчыя навукі і матэматычныя. Толькі дзякуючы таму, што ў нас вельмі шмат Ганнаў севярынцаў. Да? Ну и еще потому, что это тоже как бы следует, наверное, из этого исследования, что те, у кого есть деньги, те могут нанять репетиторов. Так. И результат будет зависеть от того, есть ли у вас деньги для того, чтобы нанять репетиторов, ну и, конечно, от того, сколько вот таких Анн Северинец у нас, так сказать, в стране. А их немного, их никогда не бывает много. Систему нельзя строить на энтузиазме, понимаете? Вот что главное. И такое исследование, оно не ориентировано на то, чтобы, так сказать, как бы там... отметить самородков там, или там, людей, у которых, так сказать, там какая-то особая мотивация и природный дар. Система не может на них основываться. Она должна быть все-таки ориентирована на какие-то такие регулярные, так сказать, принципы. И в этом смысле, конечно, одним из критериев, пусть он формальный, это наличие магистерской степени. Это понятно, что сколько лет вас учили, если хорошо учили, но есть еще одно обстоятельство, которое тоже, так сказать, очень важно. Но кто такой учитель в нашей стране? Ну, я, может быть, обижу, так сказать, учителей, но скажу, что ведь педагогические вузы до сих пор идут социальные аутсайдеры. Это те, кто как бы не рассчитывает на то, что они могут получить более качественное образование и занять какое-то более такое престижное место в обществе. Понимаете? Сколько ни говори о том, что там вот роль учителя надо всячески повышать, фактически пока у нас учитель – это человек, который, ну, как чернорабочей власти на подхвате. Непонятно, что он делает. Там учит детей или там обеспечивает, там, не знаю, оплату коммунальных платежей родителями. Понимаете? Чорти чым занимаются. Калі дазволіце, я яшчэ дадам, што гэта вельмі важны аспект, што мы яшчэ не атрымалі тыя дадзеныя, мы не ведаем, чаму нашыя дзеці вот паказалі такія веды. І, напрыклад, 3% ад 3 до 7% найлепшых дзяцей. У свеце іх больш. У нас няма адукацыйнай эліты. Яны атрымалі іх дзякуючы сваёй школе ці дзякуючы дадатковаму рынку паслугаў. Вось калі мы гэта атрымалі, мы б ужо нешта маглі аналізаваць і думаць, як гэта выправіць. Напрыклад, яшчэ ёсць такая, ну, як бы, у нас таксама не вельмі пісьменныя людзі, адукатары, кажуць, што вот паглядзіце, будзем раўняцца на Кітай, Сінгапур, у іх самыя лепшыя вынікі. Але паказчыкі паказалі, што ў іх вынікі не дзякуючы таму, што ў іх у школах такая муштра, а тое, што яшчэ пасля школы усе дзеці ідуць і атрымліваюць адукацыю па-за школы. Ну, я не ведаю, умоўна нашы рэпетытары, у іх гэта, можа, па-іншаму называецца. Гэта, я думаю, што гэта зусім не наш, вот такая муштра, вось такая вот азіяцкая, там, ведаеце, такое, я не знаю, як это, дэспатыя, гэта зусім не наш шлях. Таму нам трэба раўняцца ўсё ж таки на лепшыя еўрапейскія краіны, на Эстонію, на Фінляндыю, на Польшчу. Згодны з вами. Тым не менш, я вот хочу да моманту, які закрануў спадар Владзімір, гэта грошы. Паводле гэтага, вот нам любят тыкаць у нос улады тым, што у вас же ж тут бесплатная адукацыя, мы тут вот робім усё сацыяльна арыентаваная, як вы кажаце, краіна. Я ўжо маўчу про тое, што бацькам даводіцца скідвацца і на ремонт класаў, і на набыццё туалетнай паперы ды вады. Тым не менш, Беларусь выдатковая каля $50 000 на аднаго вучня за ўвесь перыяд навучання. Гэта амаль удвая ніжэй за сярэдні паказчык усіх даследаваных краінаў.
Отрывливается, что вот как-то вот социально ориентованная вы на эти 50 тысяч не смотрите. Это вообще такая вот, знаете, статистическая фишка, да, так сказать, потому что ВВП на душу населения можно считать буквально, а можно с паритетом покупательной способности. Вот. И так у нас получается, что на душу населения приходится где-то там, ну, скажем, 6 тысяч, а как только мы пересчитываем по паритету покупательной способности, получается 18. Так вот, эти 50 тысяч – это по паритету покупательной способности. Еще меньше. 13,5, да. На самом деле, да, это Да, меньше 13 тысяч реально долларов, да, так сказать. 13,5 тысяч долараў, За 10-11 гадоў. За 11 гадоў. І гэта ёсць у наших, это дадзеныя на 18 год, ёсць у статыстычным зборніку Міністэрства адукацыі. Можна паглядзець. Але калі яны так пералічылі, ну, я кажу, у каго якая мэта? Нам же трэба было показаць, што ў нас все хорошо. І атрымліваецца, што мы больш, чым Расія, больш, чым Казахстан выдатковым на адукацыю. Насамрэч, у той багатым Казахстане ўжо такіх школаў, як у нас, не засталося з гэтымі калідорамі і стэндамі БРСМовскімі. У іх такія, ведаеце, школы новай генерацыі, это каворкінгі, там такія, там лофт-прасторы, куды дзеці прыходзяць працаваць, так, як бы сучасныя. Ну, вот это так, конечно, и материальная база тоже, конечно, требует развития, но это вот вообще такая грустная история, потому что Беларусь... ну, как-то в свое время заявила о том, что она будет руководствоваться некоторыми такими идеальными цифрами ассигнований на образование. Ну, и еще вот сравнительно недавно президент Лукашенко обещал, что к 2010 году мы будем тратить 10% ВВП на образование. Ну, после 2010 года про эти 10% никто уже не вспоминает. И хорошо, если 5 удастся выделить на образование. И у нас вот где-то около 5% так вот и получается на образование в целом. При этом мы выглядим хуже, чем многие страны Европы, даже с этой точки зрения. Вот. А когда мы смотрим на то, как финансируется образование, я вот могу про высшее образование сказать. Вы знаете, у нас фактически за последние там, 5-6 лет процентов на 40 сократилось государственное финансирование высшего образования. Когда-то Беларусь тратила на одного студента где-то приблизительно 2300 евро в год. А вот по имплементационному отчету, который в 2018 году был подготовлен, у нас уже осталось 1700 евро, да, так сказать. То есть мы даже по сравнению с другими, а 2000 – это вот такой рубеж, да, вот если меньше 2000, то это уже совсем никудышнее, так сказать, финансирование образования. Вот мы скатились туда, где там еще 3 страны, европейские члены вот, Европейского пространства высшего образования находятся, типа там Болгарии, Румынии, там и еще что-то, там, Молдовы, по-моему. Вот мы там. Понимаете? Вот, и со средним образованием у нас тоже обстоятельства не лучшие. Поэтому, конечно, вы знаете, ведь ситуация какая? Вот я все время объясняю, что такое образовательная политика. Это попытка балансировать финансы, качество и доступ к образованию. Если денег мало, вы вынуждены чем-то жертвовать. Понимаете, долгое время политика государства была такая, что вот мы предпочитаем доступность, пусть даже ценой качества. Сегодня мы слышим только о качестве и уже не слышим ничего о доступности. Вот видите, вот то, что показала ПИСА, то, что мы видим по результатам исследования студенчества, наша страна, так сказать, как раз очень серьезно проигрывает в части доступности образования. Доступности образования для социально уязвимых категорий. И что же мы видим в нашей образовательной политике?
политики. Ну, помимо того, что непонятно, что такое образовательная политика, потому что единственный документ, который вот так формально формулирует сегодня наше направление образовательной политики, он подписан министром образования, а не президентом. Хотя по закону только президент имеет право формировать эту политику. Ну вот мы смотрим основные концептуальные направления до 30 года. Что касается среднего образования, что высшего образования, ни одна из задач не касается доступности образования. Ни одна из задач, которые там обозначены, не касаются вот как раз выравниванию социальных возможностей для получения качественного образования. Ни среднего, ни высшего. У нас инклюзия – это только, так сказать, ситуация с людьми с инвалидностью. Все. Для всего остального мира это как раз равный доступ к качественному образованию, независимо от социальных, экономических или культурных параметров. Вот пачалі казаць пра палітыку адукацыйную ў нашай дзяржаве, і я, рыхтуючыся да нашай сустрэчы, выпадкова наткнуўся на інтэрв'ю с Екатериной Шульман, российской политолога, и там просто цікавыя словы наконт адукацыі, вось, і што дзяржава забяспечвае нейкай адукацыі, тут про Россию, но і да нас таксама мае дачыненне. Дзяржава бярэ на сябе функцыю забяспечыць усіх базавай пісьменнасцю і адначасова праз сістэму всеагульнага пачатковага, а пазней всеагульнага сярэдняй адукацыі фармуе такіх грамадзян, якіх хоча мець. Калі такая палітыка, то якіх грамадзян хоча мець наша дзяржава па выніку такой адукацыйнай палітыкі? Да вас абодвух пытанні. Ну, я магу пачаць. Сапраўды, ПІЗа показала, што дзяржава мае такіх грамадзян, якіх хоча. Яна не хоча мець эліту. А без эліты, што такое эліта? Это тыя людзі, якія могуць прымяніць на практыцы у паўсядзённым жыцці школьныя веды. Вы ведаеце, колькі ў нас? Ад 3 до 7%. Тых людзей, якія могуць адрозніць, напрыклад, факт абмеркавання. Іх у нас 4%. У Амерыцы 16. Яны лічуць гэта катастрофай. І кіраўнік ПІЗа сказаў, што ПІЗа-шок атрымалі ўсе краіны, а беларусы толькі не, да? Бо яны бачаць, што гэтыя грамадзяне, якія не могуць мысліць крытычна, яны не могуць прыняць адказнага рашэння, яны не могуць быць паўнавартаснымі ўдзельнікамі дэмакратычных працэсаў. І зараз уся краіна скіроўваюцца на медыаадукацыю, на чытацкую граматнасць, каб падвысіць вось гэтай крытычнасць мыслення гэтых людзей. Нашая дзяржава, яна хоча мець паслухмяных грамадзян, якія не занадта патрабавальныя, канфармісты, індактрынаваныя вот той вот ідэалогіяй, таму яна, ведаеце, і крытычнае мысленне у нас не то, што не ў прыярытэтах. Дзяржава манапалізавала адукацыю, не дае магчымасць развівацца ні прыватным школам, ні грамадскім школам, ніякім альтэрнатыўным асяродкам толькі таму, што ей не патрэбны разумныя грамадзяне. Ну, я б хацеў тут дадаць, вот, што ад 18 до 38% вучняў маюць пазіцыю «Мая хата з краю» і не лічаць патрэбным заступацца за слабога у выпадку булінга. Спадар Владимир, на заканчэнне пытання, ўсё ж такі, як вы лічыце, атрымаўшы такія вось звесткі, улада, у адукацыі, улада, наперш, там, міністр, там, міністэрства адукацыі, яны згодныя крытычна паглядзець на сітуацыю, якая ёсць у краіне з адукацыяй, і нешта мяняць, ці, як вы казалі, скажуць, ну так 38-е з 78-го, і так усё выдатна, не будзем нічога рабіць, так і далей, значыцца, і будзем дзейнічаць. Вот як вы лічыце? Ну, я думаю, что, знаете, на месте бы министра-коммуниста, получив эти результаты, я бы подал в отставку, потому что это полный провал социальной политики, да, так сказать. И коммунистичные идеологии. Да, и как это возможно, очень трудно понять, потому что ведь если это перевести так вот на такой грубый язык, то это означает, вот у нас там 20% школьников учатся в селе, это мусор, который можно, так сказать, вообще на него не обращать внимания, и как бы пусть они себе там гниют. Вот. Понимаете, вот это отношение, так сказать, к значительной части детей как к мусору,
Мне кажется, это просто вопиющий факт, который, ну, я не знаю, там, требует самой серьезной политической оценки деятельности Министерства образования. Ну, вы ведаеце, у нас камуністы зараз у царкву ходзяць, так што тут стаўленне мяняецца. На заканчэнне, вот грамадскасць можа неяк паўплываць на тое, каб больш сур'ёзна ставіліся да вынікаў? Мы не можем поменять систему, мы можем поменять людей, якія працуюць у сістэме. І сістэма просто яна будзе вымушана змяніцца пад гэтых людзей. І таму мне здаецца, што толькі грамадства, калі яно мабілізуецца, і калі сродкі масавай інфармацыі не кінуць гэтую тэму, і вот тыя першыя загалоўкі, якія там пізашок не атрымаўся, там, да, мы не горшыя ў свеце, яны, ну, як бы, яны не аб'ектыўныя, гэта фейкі, так? Калі мы не арганізуем разам грамадскую дыскусію, покажем вось гэтыя вот прыклады жахлівыя, якія мы бачым з гэтых з даследаванняў, то я думаю, што у нас ёсць перспектывы. І учора круглы стол, які арганізавала таварыства беларускай школы з партнерамі, куды прыйшлі прадстаўнікі Сусветнага банка, а Сусветны банк вымусіў Беларусь сваімі крэдытамі на мадэрнізацыю удзельнічаць у гэтым даследаванні. Ён нам паказаў гэтыя вынікі, і мы учора такую дыскусію пачалі. Дзякуй вялікім. Я нагадаю, што ў нас у гасцях былі Тамара Мацкевіч, старшыня таварыства беларускай школы, і сябра беларускага камітэта прафесор Уладзімір Дунаеў. Абмяркоўвалі вынікі ПІСа і будучае беларускай адукацыі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.